Только раз бывают в жизни встречи, только раз судьбою рвется нить, только раз холодный хмурый вечер мне так хочется любить. У эфіры праграма «Беларусь як песня». І сёння я запрашаю вас на романтычнае спатканне з каралевай романсу, заслужанай артысткай Рэспублікі Беларусь Тамарай Пячынскай. У 80-х яе романсы дзейнічалі на публіку як гіпноз. Сэрца разрывалася. У зале стаяла цішыня, мёртвая. Такая ж самая цішыня настала ў той момант, калі Тамара чакала, што ёй адкажа ўсемагутны кампазітар Дмітрый Смольскі. А ён паслухаў яе і нічога не сказаў. Гэта быў канец 70-х. Беларуская опера грымела на ўвесь Савецкі Саюз. Смольскі ставіў у вялікім тэатры сівую легенду. Скардзіўся, што доўгі час не мог знайсці спявачку на роль Любкі. Калі праслухаў нікому невядомую Тамару Пячынскую, прызадумаўся. А праз некаторы час усё ж такі запрасіў спявачку ў сваю оперу. Аднак толькі на адну партыю і толькі па дагаворы. Без сумневу, зараз паслухаем фрагмент з гэтага твора. Тамара Пячынская нарадзілася ў горадзе Запарожжа, на Ўкраіне. Маці працавала настаўніцай пачатковых класаў, бацька быў ваенным інжынерам і лётчыкам-выпрабавальнікам. Нягледзячы на зусім не музычныя прафесіі, сям'я заўсёды спявала. Аднойчы тата паехаў у камандзіроўку ў Германію і адтуль вярнуўся з акардэёнам. Прывёз дзецям Тамары, яе брату і сястры. З гэтым жа нямецкім акардэёнам сям'я пераехала ў сібірскі Омск. Менавіта там яна сустрэла шмат інтэлігентных і таленавітых людзей. Невыпадкова Тамара поступила ў Свярдлоўскую кансерваторыю і атрымала выключную адукацыю. Потым у аспірантуру.
Яе, як выдатніцу, запрасілі ў мясцовы оперны тэатр. І хросным бацькам Пячынскай стаў Джузеппе Верді. Зразумела, што ў нашым фондзе мы не знайшлі дэбют Тамары Сергеевны, аднак захаваліся яе романсы. Усил крыло, нахилил над полем, вечер пришел, тихой колыханкой и расцвела зорка миловица над дорогой любой сторонкой моей. Я твоя частинка пушчи твоей, тонкая линка поля твоего, колосок житнёвый, кропля твоих речек живою водой. Зоры глядятся в крыницы, край мой, моя миловица, край мой, прозрыстый отброс, от промня уберос, земля те почався мой лёс. 1971 год. Тамара Пячынская лётала на крылах. На адных у любімы оперны тэатр, на другіх да каханага. З будучым мужам мы сустрэліся таксама ў тэатры. Я хадзіла кожны дзень на оперу. Ставілі «Спартак». Пайшла падчас антракту ў буфет, каб падсілкавацца бутэрбродам. І тут адчуваю на сабе нейкі страшны погляд. Азірнулася. Глядзіць на мяне прыгожы хлопец. Я схапіла свой бутэрброд і пабегла. Гляжу, ён за мной. Я да выхаду, і ён у мой бок. Так і пазнаёміліся. Успамінае гэтую сустрэчу Тамара Пячынская. Будучы муж аказаўся ваенным. Служыў у Свердлоўску. Аднак родам быў з Беларусі, з Гродзенскай вобласці. Таму праз 5 гадоў пасля вяселля Пячынскія пераехалі ў Мінск. Тамара Сергеевна марала толькі пра оперу, таму адразу ж прыйшла ў вялікі тэатр. Яе праслухалі і адмовілі. У поўнай роспачы Пячынская змагла ўладкавацца толькі ў кансерваторыю. І зноў у сэрцы пасялілася ўжо знаёмая цішыня. Где же ты, отзовись
Харкове у оперны тэатр Тамару Сергеевну взялі адразу. Там яна выконвала і малыя, і вялікія партыі. Кіраўніцтва прыбавіла зарплату. З 80 рублёў перавялі на 260. Абяцалі кватэру. Здавалася, ўсё атрымалася ў жыцці так, як хацелася. І тут раздаўся тэлефонны званок з Мінска. Хутчэй прыязджай. Набіраюць салістаў аркестра беларускага тэлебачання і радыё. Яна вярнулася, каб пачаць свой беларускі романс ад пачатку. Ночь светла, над рекой тихо светит луна, и блестит серебром голубая волна. Изумрудных ветвей, звонких песен своих не поет соловей. Милый друг, нежный друг, я, как прежде любя, в эту ночь при луне вспоминаю тебя. Чужой стороне, милый друг, нежный друг, помни ты обо мне. Под луной расцвели голубые цветы. Этот цвет голубой, это в сердце мечты. К тебе в грезах лечу, твое имя твержу. При луне в тишине я с цветами грущу. Ночь светла, над рекой тихо светит луна, и блестит серебром голубая волна, и блестит серебром голубая. У Мінск з Харкова яна вярнулася назаўсёды. У аркестр беларускага тэлебачання і радыё па конкурсе прашлі толькі трое: Валентина Пархоменко, Ярослав Евдокимов і Тамара Пячынская. З гастролямі аб'ехалі ўсю Беларусь і Еўропу. Больш за ўсё Тамару Сергеевну уразіла Германія. Яна была там першы раз, але ўсё яе здавалася такім родным. Справа ў тым, што бацька Пячынскай быў з паволжскіх немцаў. Калі аркестр прыехаў у іспанскую Каталонію, якая і ў той час змагалася за незалежнасць, Тамара Пячынская выканала партыю з оперы «Кармен». Ведаючы бунтарскі сюжэт, перакладчык папярэдзіў спевачку: «Іспанцы закідаюць цябе памідорамі». Пасля бліскучага выступлення Тамары Сергеевны наступіла цішыня. Яна доўжылася хвіліну. Потым адбыўся выбух. Выбух апладысментаў. Зараз мы і паслухаем романс на іспанскія матывы ў выкананні Тамары Пячынскай. Дохнула порами прохладу.
На радыё і тэлебачанні працаваць цяжка. Гэта студыйныя запісы, а яны патрабуюць зусім іншага выканання. Але я ніколі не стамлялася ад працы, кажа Тамара Пячынская. Толькі ўвесь час я шкадавала, што не атрымалася з мяне опернай спявачкі. А мне сябры гаварылі: «Тамара, ты шчаслівы чалавек». Пасля антракту публіка сустрэла артыстку бурнымі апладысментамі. У эфектнай сукенцы яна выйшла на сцэну сапраўднай зоркай. І зноў гучалі старадаўнія рамансы, здольныя знайсці водгук у душы кожнага. Такі каментар заставіў пасля выступлення Тамары Пячынскай адзін беларускі крытык. А вось муж заўсёды ёй паўтараў: «Ты такая простая, як прасціна». У жыцці Тамара Сергеевна вельмі чуткі чалавек, як сама кажа, з тонкай скурай, які верыць у тую сустрэчу, якая можа адбыцца толькі раз у жыцці. Па сваёй прыродзе яе голас прыгожага тэмбру, моцны, сакавіты, створаны для опернай сцэны. Так гаварылі тэатральныя крытыкі пра Тамару Пячынскую. І сапраўды, да яе ўсё роўна звярталіся, калі трэба было ў оперным замяніць тую ці іншую захварэўшую салістку. Аднойчы на гастролях у Маскве ёй патэлефанавалі ў гатэльны нумар за 30 хвілін да пачатку спектакля «Сівая легенда». Праз 10 хвілін Пячынская ўжо стаяла на сцэне. Зараз мы паслухаем знакамітую арыю «Аве Марыя» у шыкоўным выкананні Тамары Пячынскай.
Малітвы Тамары Пячынскай – гэта яе арыі і рамансы. І калі Бог надзяляе чалавека такім выключным голасам, гэта значыць, ён надзяляе талентам дараваць. Са сцэны яна даруе нам усе нашы ўчынкі, словы, думкі. Для яе мы аднолькавыя і роўныя. А калі табе даруецца так прыгожа і так пранізліва, пасля канцэрту застаецца толькі лёгкасць. Калі вы ведаеце, пра што я кажу, вы шчаслівыя людзі. Гэта была праграма «Беларусь як песня». Да пабачэння.